У Шкловской центральной районной больницы подвялі вынікі працы за 2020 год. З дакладам перад калектывам выступіў галоўны ўрач установы аховы здароўя Сергей Новікаў. Сергей Олегович падрабязна спыніўся на асноўных напрамках дзейнасці раённай больніцы, выкананні галоўных паказчыкаў. Безумоўна, імкнуцца яшчэ ёсць да чаго. Але адзначым, што з мэтай паляпшэння якасці і даступнасці аказання медыцынскай дапамогі у раёне актыўна абнаўляецца матэрыяльна-тэхнічная база установы за кошт мясцовага бюджэту, уласных сродкаў і спонсарскай дапамогі. Толькі за апошні год набыты апарат для ультрагукавога даследавання, дэфібрылятар, апарат штучнай вентыляцыі лёгкіх, стоматалагічная установка, а таксама адрамантавана дзіцячае аддзяленне. Имея хорошие результаты, нам есть к чему стремиться. Мы определились, наметили показатели и путь, по которому мы будем развиваться в дальнейшем. Я думаю, нашему сплоченному коллективу есть над чем еще поработать. И однозначно есть потенциал у сотрудников и у нашего учреждения, поэтому мы достигнем всего, что запланировали. Акцент в текущем году будет сделан на информатизацию учреждения. Будем в дальнейшем развивать электронное здравоохранение. Это оснащение рабочих мест компьютерами, программным обеспечением, чтобы была возможность у каждого специалиста на первичном звене выписки электронных рецептов, заполнения электронных карт. Галоўны ўрач падзякаваў медыцынскіх работнікаў за велізарную праведзеную працу падчас першай і другой хвалі каранавіруса. У сувязі з пандэміяй COVID-19 мінулы год аказаўся складаным і напружаным. Былі ўнесены карэктывы ў арганізацыю ўсіх службаў медустановы. Тыя медыцынскія работнікі, што былі і да гэтага часу кожны дзень на перадавой, адзначаны падзячнымі лістамі ад грамадскага аб'яднання «Беларускі фонд міру». Таксама падчас пасяджэння атрымалі ўзнагароды і лепшыя працаўнікі па выніках 2020 года. Уручаючы заслужаныя ўзнагароды, Сергей Новікаў усяму калектыву работнікаў медустановы раёна падзякаваў за працу, прафесіяналізм і адказнасць.